Нам усім треба розуміти, що ми живемо у громадстві, яке називається інформаційним. По последних дослідженнях науковців лічиться, що у інформаційному громадстві є два помніки, які, ну, скажімо так, зробили ті люди, які в ним живуть. Це Вікіпедія і Ютуб. І я думаю, що сучасна школа і ось адукація повинна відбуватися все ж таки з уліком того, що ми живемо з вами у медіаінформаційно насиченому осередді, вміти вчити і виховувати з уліком, скажімо так, ось цих нових реалій. Раней для школьникаў была асноўная задача гэта інфармацыю здабыць. Для гэтага былі падручнікі, настаўнікі, для гэтага былі бібліятэкі. А зараз крыніц інфармацыі стала вельмі шмат. Гэта і інтэрнэт-прастора, гэта і тыя СМІ, гэта тэлебачанне, радыё. І таму зараз, наверное, асноўная задача у школьнікаў не здабыць інфармацыю, а адфільтраваць інфармацыю. Фільтраваць той контент, які сапраўдны, які нясе сапраўдную інфармацыю. І ў гэтым ім павінны дапамагаць і настаўнікі, і бацькі. А ў некаторыя моманты, наверное, і самі школьнікі будуць дапамагаць это рабіць сваім бацькам. Адным з самых эфектыўных фільтраў для адфільтроўвання інфармацыі можа стаць мова. Вось, ведаеце, настаўнікі вельмі давяраюць газеце «Звезда» у тым, што яна піша пра адукацыю. Менавіта таму, што «Звезда» газета мае беларускую мову, працоўную беларускую мову. Яна не перакладае і не перадрукоўвае ўсякія расейскамоўныя акаладукацыйныя сайты з спрэчнай інфармацыяй. Таму настаўніку не трэба выстройваць дадатковага фільтру, каб адфільтроўваць праўду ад няпраўды. Развитие медиаписьменности является актуальной задачей не только для средней школы, але и для высшей школы. И, коли казать больше конкретно, для университета. Тому и студенты, и выкладчики университета повинны клопотиться про свою медиаписьменность. Зараз існує вельмі шмат магчымасцей для того, каб вельмі добра і працаваць з розным медыакантэнтам. Адна з такіх магчымасцей гэта медыамастэрня універсітэцкага выкладчыка, якая працуе ўжо некалькі год у Беларускім дзяржаўным універсітэце. Мы заўсёды будзем рады бачыць выкладчыкаў не толькі БДУ, але і іншых універсітэтаў у нас, і спадзяёмся, што гэта будзе карысна и для выкладчиков, и для студентов. Развивать критическое мышление можно и на основе просмотра киноматериалов. Вообще киноматериалы имеют большой воспитательный потенциал, но только в том случае, если мы вместе смотрим кино, вместе обсуждаем, вместе анализируем, вместе делаем выводы. Вообще дискуссия после просмотра фильма, она обогащает, она дает возможность сложить свое представление, услышать мнение других людей, ну и, конечно, сделать определенные выводы.